Ці да забойства Паўла Шарамета спрычынілася беларускае КДБ. Цяпер улады ўзяліся за актывістаў і праваабаронцаў у Гомлі. Ігар Лосік 22 дзень галадае і не спыняе свой пратэст. У Беларусі падрыхтавалі законапраект, які скасоўвае смяротнае пакаранне. Сёння 5-й дзень новага 2021 году. Алена Коўшчык, добры вечар, гэта студыя Белсат. Усё варты вашай увагі у жывым эфіры. Боже, як гвоздь. Идет несостыковка с мотивом заказчика. Мне прыходзілася неаднойчы размаўляць з Вадзімам Зайцевым. Гэта яго голас. Яны доўга званілі, я зразумеў, што нешта не тое, пагэтаму не хацеў адчыняць, але яны адключылі святло. Я адкрыў дзверы, яны тады з пасведчаннем да мяне падбеглі і паказалі пастанову. Белорусский народ за последние 2 года очень высоко поднялся духовно. И поэтому и идут демонстрации, потому что белорусский народ уже больше терпеть эту власть не может. И одеть белое свадебное платье с красной полосой казалось мне столь же естественным, как все любую другую одежду. Нам всем весело живется, мы ногами топаем, и теперь себе в награду дружно мы похлопаем. Улады зачышчаюць поле актывістаў і праваабаронцаў у нашай краіне. Ператрус правялі сёння ў гомельскім грамадска-палітычным цэнтры. Потым абшукалі кватэру праваабаронцы актывіста АГП Васіля Палякова, а таксама яго паплечніка Мікалая Новікава. Падобна гэтай дзені звязанай са справай пенсіянера і актывіста Владзіміра Няпомняшчых, якога абвінавацілі ў пагрозе гвалту ў дачыненні пракурора. За што помсцяць актывістам улады. У нашага сённяшняга першага госця забралі ўсю тэхніку і ператрус толькі што скончыўся, таму злучымся з ім па тэлефоне. Спадар Васіль, добры вечар. Спадар Васіль, добры вечар. Мы спрабуем з вами злучыцца. Ці вы нас чуеце? Добрый вечер, я чую вас выдатна. Спадар Васіль, раскажыце нашым гледачам, што сёння адбылося ў вас. Сёння адразу па 3 адрасах прыйшлі з ператрусам, правялі ператрус у мяне дома у Новікава Мікалая і ў грамадска-палітычным цэнтры Палеская 52. У нас праводзілі даволі хутка, за гадзіну справіліся, забралі архтэхніку на Палескай 52, ператрус працягваўся каля 10 гадзін, таксама забралі архтэхніку, папкі з адміністрацыйнымі справамі і усе чырвона-белыя сцягі, які былі ў офісе. Нават са сцен здымалі. Скажыце, ці вы зразумелі, што яны шукалі? Бо зразумела, што яны прайшлі па канкрэтных адрасах, і яны хіба што ведалі, з якой мэтай? Яны нічога не шукалі, іх мэта гэта правесці акцыю ў межах кампаніі запалохвання, ну і акрамя гэтага на нейкі час паралізаваць працу. Ну і, дарэчы, забыў сказаць, вось самая апошняя навіна, зараз у кватэры Леаніда Судаленкі таксама праходзіць ператрус, патэлефанавала яго жонка, да іх прыйшлі таксама з пастановай. Сам Леанід паехаў разам з тымі супрацоўнікамі, якія праводзілі ператрус, і на дадзены момант невядома, адпусцілі яго, ці праводзіцца так званая размова, пра якую яны казалі, калі забіралі. Спадар Васіль, ці вам прад'явілі нейкія абвінавачванні, ці вам сказалі, з якой нагоды прыйшлі вы з гэтымі ператрусамі? Яны паказалі пастанову і ўсім паказваюць. Там напісана, што ў межах справы Владзіміра Няпомняшчых, частка 1 артыкула 366 крымінальнага кодексу. Давайте нагадаем таксама нашым гледачам, чаму ўлады так заўзята змагаюцца са спадаром Няпомняшчых, бо гэта пенсіянер, былы супрацоўнік, ваш паплечнік. Чаму менавіта вось гэтая справа, ці гэта проста прывязка?
Гэта проста прывязка. А што тычыцца, чаму менавіта з гаспадаром Уладзімірам, ён вылучаўся кандыдатам у прэзідэнты, кандыдатам пратэсту. Ён актыўнічаў, вельмі шмат разоў удзельнічаў у акцыях пратэсту. Ну, пагэтаму яго абралі за такую ахвяру, каб усім паказваць, што вось мы будзем пераследаваць за актыўнасцю. Ну і ў прывязцы да справы Уладзіміра Непомнящых пачалі зараз праводзіць зачыстку і па актывістах, якія звязаны з гомельскім грамадска-палітычным цэнтрам. Ці вы чакаеце, што вось гэтая акцыя, гэтая зачыстка, яна будзе працягвацца і прыйдуць таксама да іншых актыўных людзей у вашым горадзе? Мне падаецца, што гэта малаверагодна. Яны да гэтага прыходзілі то да аднаго актывіста, то да другога, але вось такая маштабная упершыню ў гэтым годзе праводзіцца ў межах гэтай кампаніі. Нешта такое ж адбывалася ў 2011 годзе, калі да справы плошчы прывязалі усе актыўнасці ў рэгіёнах. У Гомелі каля 40 ператросаў правялі. Ну, тады таксама ў Судаленкі, у мяне і на Палецкай праводзілі ператрус адначасова ў адзін дзень 26 студзеня 2011 года. Ну, вось зараз яны паўтарылі такую акцыю. Вось вы кажаце, што гэта кампанія запалохвання. Ці вас можна запалохаць і іншых беларусаў можна запалохаць сапраўды такімі акцыямі, такімі ператрусамі? Ну, гэтая акцыя скіравана не супраць мяне асабіста, ці супраць Судаленкі, ці супраць Уладзіміра Кацуры, ці Уладзіміра Непомнящых. Гэта больш да тых людзей, якія толькі пачалі свае актыўнасці ў гэтым годзе, у мінулым годзе, якія яшчэ не заўсёды разумеюць, што бяспечна, а што небяспечна. Пагэтаму на іх, мажліва, гэта ўздзейнічае. На нас гэта не запалохае. Што вы збіраецеся рабіць далей? У вас канфіскавалі тэхніку. Вось нават зараз мы маем магчымасць з вамі звязацца толькі праз тэлефон. Якія вашы планы на бліжэйшую будучыню? Ці будзеце абскарджваць, ці будзеце шукаць гэту, спрабаваць вярнуць тэхніку, якую вас забралі? І ці будзеце дзейнічаць і працаваць далей? Мы будзем працаваць далей. Тэхніку ў 2011 годзе мы аднавілі на працягу 2-3 дзён. Па гэтаму ўсё гэта вырашальна. Заўсёды знойдуцца валанцёры, якія прапануюць сваю старую архтэхніку, на якой можна працаваць. Офіс папрацуе, і мы рады ўсім, хто сюды прыходзіць. Па гэтаму гэта ніяк не перашкодзіць. Ну, створыць нейкія праблемы, але гэта не перашкодзіць працу ў цэлым. Спадар Васіль, вось яшчэ пытанне. Вось ваш цэнтр, які дапамагае беларусам, які праводзіць праваабарончую дзейнасць у Гомлі. Ці сапраўды зараз да вас звяртаюцца больш гомельчукоў, ці маюць яны больш праблемаў і патрабуюць яшчэ большай дапамогі? Так, безумоўна, яшчэ не было такой колькасці адміністрацыйна арыштаваных, не было такой колькасці аштрафаваных. Пагэтаму так, людзі прыходзяць, і ім аказваецца дапамога па напісанні скаргаў, ім аказваецца падтрымка ў пошуках сродкаў, каб кампенсаваць тыя выдаткі, якія яны маюць за харчаванне ў ІЧУ, за штрафы і гэтак далей. Ну і проста сустрэцца, абмеркаваць нейкія пытанні. Офіс папрацуе менавіта пад гэтыя патрэбы. Спадару Васіль, дзякуй вам вялікі за вашу працу. Спадзяемся, што хутка вы наладзіце працу вашага цэнтра. Усяго вам добрага. І нагадаю нашым гледачам, што з намі на сувязі быў Васіль Палякоў, праваабаронца з Гомля. Тым часам менскія вуліцы неўзабаве пабачаць новы вялікі агульны марш. Усе беларускі сход, арганізаваны рэжымам, будзе мець альтэрнатыву, але ўжо з удзелам прыхільнікаў пераменаў. Мой калега Ігар Кулей запісаў вялікае інтэрв'ю з кіраўніком народнага антыкрызіснага кіравання Паўлам Латушкам. Заўтра на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс вы зможаце пабачыць поўную 40-хвілінную версію. А зараз вашай увазе некаторыя самыя цікавыя моманты з гэтай размовы.
У мяне былі папярэднія размовы з некаторымі асобамі, якія не звязаны з палітыкай наконт таго, ці не трэба мне высунуць сваю кандыдатуру на выбарах, якія адбыліся ў мінулым годзе. Але я не прыняў такого рашэння, бо разумеў адно, што такое рашэнне трэба прымаць, калі ты маеш каманду, калі ты маеш сапраўды адпрацаваную структуру, механізмы, інструменты. Нельга ўваходзіць у такой даволі цяжкі палітычны працэс, калі ты не падрыхтаваны да гэтага палітычнага працэсу. Таму нават перад апошнія дні, калі ўжо сканчаўся тэрмін па збору подпісаў, нават такія былі прапановы пачаць все ж такі паспрабаваць, я вырашыў не прымаць такое рашэнне і не пачынаць збор подпісаў. У дзень незалежнасці 3 ліпеня у Палацы Рэспублікі мне адбылася чарговая размова з Макеем, падчас якой ён сказаў, што пасля выбараў будзе вырашана пытанне аб маім вяртанні на дыпламатычную працу. І гэтыя размовы былі, але гэта не адыграла ніякай ролі, бо не справа аб пасадах. І у гэтым можа розніца і нашай каманды, якая сёння працуе разам са мной, бо мы пасады ўжо мелі. Мы не пра пасады кажам, мы кажам пра сапраўды вось гэты маральны выбар, пра права беларускага народа жыць у дэмакратычнай краіне. Ведаеце, вы узгадалі Макея, я нават не збіраўся пытацца пра яго, але вось цікава, гэты чалавек успрымаўся паміж 15 і 20 годам як такі ліберальны лагер унутры беларускай сістэмы, унутры беларускага рэжыму. Казалі, вось макееўскі вектар, так, і ёсць там сілавы вектар у Беларусі. Але як сёння мы ўжо бачым, гэта нейкія такія спадзевы, ці, не ведаю, хтосьці, можа, клаў спадзевы, якіх і не было на гэтага чалавека, яны не апраўдаліся. Можаце патлумачыць, чаму вось так адбывалася? Вы добра пэўна ведаеце гэтага чалавека. Я памятаю, калі ён быў кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта, неаднойчы былі спрэчкі даволі на высокіх тонах адносна, напрыклад, выкарыстання міністрам культуры беларускай мовы, і тады ён ставіўся у бок падтрымкі менавіта маёй пазіцыі аб неабходнасці як мага шырэйшага выкарыстання эвалюцыйнага развіцця беларускай мовы у сістэме міністэрства культуры ўвогуле у нашай дзяржавы. З іншага боку, у той жа момант я атрымліваў вялікую крытыку за тое, што ўключыў у савет па справах культуры і мастацтва, які быў створаны пры ўрадзе нашай краіны па маёй ініцыятыве, шэраг прадстаўнікоў так званай апазіцыі, ну, хаця ж бы там быў і Курэйчык, і быў адзін з лідараў групы Палац Хаменка, і гэтак далей. Апазіцыянеры. Да, ён называў гэта апазіцыянерамі. Днямі з'явілася вось гэты зліў размовы тагачаснага кіраўніка КДБ Зайцева, і там гучыць, калі гэта ягоны голас сапраўды, то там гучаць такія тэзісы, што Александр Лукашенко дазволіў забойствы палітычных апанентаў за межамі нашай краіны. Ну, сапраўды мне прыходзілася неаднойчы размаўляць з Вадзімам Зайцевым. Гэта яго голас, які я пачуў. Розныя былі таксама размовы. Я памятаю, калі была сітуацыя звязаная з Катынью. Гэта не тая трагічная сітуацыя, калі загінуў былы прэзідэнт Польшчы, але польскі шэф протакола Міністэрства замежных спраў звярнуўся да мяне як для пасла ў Польшы з просьбай забяспечыць праезд картэжа прэзідэнта праз тэрыторыю Беларусі ў Катынь, у Смаленскую вобласць, і менавіта гэта пытанне трэба было вырашыць уначы. І гэтае пытанне менавіта я звярнуўся да Зайцева, і яно было вырашана даволі хутка, было суправаджэнне наша даі, і картэж прэзідэнта праехаў. Я памятаю, што пазней мне патэлефанаваў шэф протакола ад імя прэзідэнта краіны, нават выказаў удзячнасць за такое стаўленне беларускіх уладаў. Пазней былі сітуацыі, звязаныя з тым, што быў уведзены так званы чорны спісак артыстаў беларускіх выканаўцаў, якім быў забаронена выступленне на ўсіх афіцыйных урадавых мерапрыемствах, паказах па тэлебачанні. І тады ўзнікла пытанне, і, дарэчы, мы адстойвалі гэта пытанне разам з Анатоліем Тозікам, віцэ-прэм'ерам, перад Радзьковым, першым намеснікам кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, а пазней перад кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта Макеем, аб тым, што трэба адмяніць гэты спісак, што гэта Зайцев займаўся, не Гуляк. Так вось менавіта была канкрэтная сітуацыя, звязаная з тым, што група Палац павінна была выступіць у рэспубліканскім тэатр беларускай драматургіі. Тады Сігаў, вядомы наш артыст, зараз ён Купалавец, кіраваў гэтым тэатрам, і у апошні момант гэты канцэрт быў забаронены.
І я патэлефанаваў да Зайцева, і якраз у нас адбылася гутарка на гэты конт. Ён быў супраць таго, каб гэты канцэрт адбыўся ў тэатры, бо менавіта КДБ забараніла правядзенне гэтага канцэрта, куратары так званыя, які існуюць у нас ва ўсіх дзяржаўных установах. Ён сказаў, што гэта вялікая рызыка, што будзе гэта мець апазіцыйны характар. Я сказаў, што я беру на сябе персанальную адказнасць, што это пройдзе абсалютна спакойна, нармальна, як ва ўстанове культуры. Ён сказаў, вы несеце персанальную адказнасць, і пазней адбылася ў нас больш шырэйшая размова, дзе ён сказаў, што вы ведаеце, што заходнія паслы і часовы павераныя ў ЗША лічаць, што вы будзеце будучым прэзідэнтам Беларусі. Пра план дзеянняў, гэта вельмі важна. Всебеларускі народны сход, які так званы мае адбыцца ў лютым месяцы. Гэта таксама на парадку дня. І мы кажам пра тое, што гэта не канстытуцыйнае мерапрыемства, што гэта фактычна спроба канстытуцыйнага перавароту ў нашай краіне, калі самі дэпутаты абіраюць дэлегатаў, тых жа дэпутатаў, калі дзяржаўныя чыноўнікі самі абіраюць дзяржаўных чыноўнікаў, калі парушаецца закон аб масавых сходах, калі парушаецца канстытуцыя, калі ёсць пагроза фактычна канстытуцыйнага пераварота, якая можа прывесці да крымінальнай адказнасці ўсіх тых лиц, асобаў, якія будуць абраны на гэты так званы ўсебеларускі народны сход. І мы, конечно, будзем планаваць нашу парадак дня. Мы будзем прапаноўваць грамадству сапраўды арганізаваць рэальны народны беларускі сход, калі менавіта людзі, не чыноўнікі, не дэпутаты, не прадстаўнікі нелегітымнай сістэмы, дыктатарскай сістэмы, якая створана ў нашай краіны, будуць адкрыта гаварыць і будуць выпрацоўваць стратэгію і тактыку далейшага развіцця нашай дзяржавы. Гэта важнае пытанне. Важнае пытанне адзіная кніга рэгістрацыі злачынстваў. Мы павінны ўзмацняць працу над гэтай кнігай, мы павінны звяртацца да нашых грамадзянаў. Калі ласка, упісвайце факты злачынстваў, якія былі здзейснены ў адносінах да вас. Сведкі, якія сталі сведкамі, перадавайце гэту інфармацыю, рэгіструйце ў адзінай кнігі рэгістрацыі злачынстваў. Гэта вельмі важна з пункту гледжання фарміравання спіска асобаў, якім будзе забаронены ўезд на тэрыторыю розных краінаў свету. Гэта будзе важна для крымінальных расследаванняў пазней у новай свабоднай Беларусі. Для нас вельмі важна выкарыстоўваць далей механізмы інструментарый санкцыйны Еўрапейскага саюза і акта аб дэмакратыі, які дае беспрэцэдэнтныя магчымасці на сённяшні дзень менавіта прадстаўнікам урадаў гэтых краін. Калі паглядзім на акт аб дэмакратыі, то кожны дзяржаўны чыноўнік, незалежна ад таго, ці займае ён высокую палітычную пазіцыю ў сістэме ўлады, нават шараговы чыноўнік будзе прыцягнуты да адказнасці, калі ён парушае заканадаўства. Адміністратар тэлеграм-каналу «Беларусь» галаўнога мозгу Ігар Лосік знаходзіцца за кратамі ўжо 194 дні. Яго прызналі палітвязням, а на знак пратэсту супраць новых абвінавачванняў у падрыхтоўцы да ўдзелу ў масавых беспарадках ён галадуе ўжо 22 дні. Гэта азначае, што ў арганізме пачынаюцца незваротныя працэсы. Але Ігар не мае намеру спыніць сваё галадаванне. З намі на сувязі Дар'я Лосік, жонка Ігара, якая зараз знаходзіцца ў Баранавічах. Дар'я, вітаю вас. Дар'я, вітаю вас. Ці вы мяне чуеце? Добрый вечер. Добры вечар. Першае пытанне. Якія апошнія звесткі ад Ігара вы маеце зараз? Ну, я только имею сведения последние, это на понедельник, то, что он продолжает голодать, то, что, ну, как бы еще более-менее неплохо себя чувствует, хотя уже внешне он достаточно бледный на лицо. Ну, понятно, что столько времени голодать, и уже, наверное, все-таки начинаются какие-то изменения в организме, и прекращать он не планирует, потому что он не согласен с теми обвинениями, которые ему предъявили. Угу. Ці вы маеце нейкі асабісты кантакт, атрымалося ў вас перадаць, можа, лісты, атрымаць адказ? Я ведаю, што ўчора ў вашай дачкі быў дзень народзінаў, і вы святкавалі яго, гэты другі дзень народзінаў вашага супольнага дзіцяці без таты. Ну, у дочки был день рождения, и увы, не удалось его отметить так, как мы хотели, потому что отец в тюрьме, а мама уехала вчера в Жодино,
чтобы, ну, хоть как-то показать свою поддержку и что-то узнать о нем новое. Поэтому дочь, к сожалению, праздновала свой день рождения с бабушками и дедушками. Ну, подарки, безусловно, это все было, но это совершенно не то, что должно быть. Это совершенно не то день рождения для маленького ребенка. Не так все это должно проходить. Дар'я, скажыце, я ведаю, што адвакат зараз чакае даты разгляду скаргі на ўтрыманне Ігара Лосіка пад вартай. Ці вось вы ведаеце нешта больш пра самую справу і больш нейкіх дэталяў, якія вам перадае адвакат і якія вы можаце нам паведаміць, натуральна? Но, к сожалению, никакой информации вот по этой теме я сказать не могу. Если будет как бы что-то известно, то в любом случае я это напишу, либо как-то сообщу об этом. Дар'я, зразумела, што зараз вельмі важная падтрымка. Мы разумеем, што Ігар у вельмі цяжкай сітуацыі, галадуе ўжо 22 дні, хутка будзе як 200 дзён ужо за кратамі. Скажыце, якая дапамога з боку беларусаў магла бы быць патрэбная яму, а таксама ягонай сям'і, вось менавіта вам, вашай дачцы? Ну, вы знаете, от разных людей мне много очень пишет человек и знакомых со стороны. Главное, что я хочу попросить у людей, это побольше писать ему свою руку, потому что это безумно тяжело не только для него, но и для меня. Я каждое утро просыпаюсь и думаю, что с ним что-то случится, и ему не смогут просто оказать помощь. Вот единственное, наверное, что я хочу. Спадарня Дар'я, дзякуй вам вялікі за размову. Я заклікаю ўсіх нашых гледачоў памятаць пра нашых палітзняволенаў, асабліва вось Ігара Лосіка, які галадуе, сапраўды ахвяруе сваё жыццё, сваё здароўе для таго, каб дамагчыся праўды. А таму, калі ласка, пішыце, нагадвайце пра тое, што яны не адныя. Памятайце таксама пра нашых сябровак, пра нашых калежанак, журналістак, дзяўчат, якія пад крымінальнай справай сядзяць ужо больш за 50 дзён. Гэта Дар'я Чульцова і Каця Андрэева. А мы, шаноўнае спадарства, пераносімся зараз у Кіеў, дзе цяпер знаходзіцца блогерка Інна Зайцева, вядомая ў Беларусі і ўжо хіба што ў свеце, як чырвона-белая невеста. Пасля прэзідэнцкіх выбараў яна пайшла на пратэст у весельнай сукенцы, на якой намалявала чырвоную паласу. Калі ёй сталі пагражаць, разам з сям'ёй яна з'ехала ва ўкраіну. Чым цяпер займаецца БЧБ невеста, дзе ейная сукенка і што падштурхнула яе выйсці на пратэсты. Все гэта распытаў наш журналіст у Киеве Олег Рашытняк. Вы себя показали и проявили как уже некий символ протестного движения здесь, в Украине. БЧБ невеста даже стала неким брендом на протестах возле посольства Республики Беларусь в Киеве. Расскажите, с чего все начиналось, как родилась такая идея создать вот такую вот невесту и в чем она вообще заключается? Идея родилась мгновенно, спонтанно и не была рассчитана на какую-то долгосрочную перспективу. В те времена, когда я вышла в платье первый раз, марши были 300-тысячными, они были очень яркими, карнавальными, было достаточно тепло. И одеть белое свадебное платье с красной полосой казалось мне столь же естественным, как любую другую одежду. Увидев по эффекту о том, что это очень нравится всем меня окружающим, я поняла, что так мой протест звучит громче. То есть так вот сидеть буду не зря, если вдруг чего, не обидно. И поэтому я продолжила эту традицию. И чем опаснее становились протесты, в контексте, чем больше последствий несло простой выход на улицу, да, флаг любой, символика, белая лента на руке, за это задерживали, давали сутки, тем больше мне хотелось выходить в платье, потому что это вот про то, что невозможно промолчать. Я считаю, что я имею право носить любую одежду. Это закреплено во всех конституциях мира, и я это право готова отстаивать. А вот это вот платье, вы его достали из своего собственного гардероба? Да, это мое платье. Оно лежало на чердаке, 10 лет ждало своего звездного часа. Оказалось, что свадьба – это не звездный час для свадебного платья. Интересно, а что происходило дальше? Вот в Минске повышался градус напряжения, это понятно. Когда наступил тот момент, когда пришлось платье все-таки свернуть, положить в чемодан и уехать?
Ну, во-первых, мое первое платье, в котором я с самого начала было протеста, его у меня изъяли в РУВД Октябрьского района города Гродно. Привет, Гродно. Его изъяли как вещественное доказательство по административному делу, и суд постановил, что оно будет храниться с материалами дела в суде Октябрьского района города Гродно. Ну, абсурдность, дело в том, что я выходила из суда в куртке на голое тело сверху. Да? То есть абсурдность того, что у тебя забрали одежду только потому, что она не того цвета, только потому, что ты символ чего-то, это настолько было для меня абсурдно и нарушало мои права, что я пошла на Куфор и купила новое платье. Вот прямо в эту же неделю. А чем силовики объясняли и какую трактовку вашему правонарушению давали? Мое платье – это и есть одиночный пикет. Вот если я в этом платье, я одиночно пикетирую. Так а как оно, вот в чем оно проявлялось? Если бы вы надели, например, костюм советского космонавта, на котором, например, там белый скафандр и красный флаг, он бы тоже считался бы проявлением Ну, если бы у нас сейчас в Республике Беларусь Дед Морозов срочно переодели в синие костюмы, то уровень маразма крепчает, как бы, все. Была бы, если бы я советским космонавтом, я бы однозначно могла попасть на сутки. Что стало причиной вашего, что называется, можно сказать, побега из Беларуси? Барабанщики. Посадили у нас барабанщиков, уголовную статью им вменяют. Люди, которых я видела на маршах, которые никогда не шли впереди, всегда в гуще, просто которые шли и выдавали ритм. Ну и прямое, я не знаю, как предупреждение, прямое предупреждение из милиции. Мне позвонили и просто сказали: вы не успокаивайте, значит, меры будут крепчать. Мой муж был на следующий день посажен. И учитывая, что у нас 2 детей, мы вдвоем только можем с мужем за ними присматривать. То есть моя посадка однозначно вылилась бы в то, что моих детей могли бы в какой-то приемник определить, там, при детском каком-нибудь доме, опекунство, еще что-нибудь. Даже на короткий срок, пока там бабушки бы включились или общественность бы включилась, для моего младшего сына это была бы серьезная травматика. Я как мама не могла позволить своему ребенку переживать такой стресс, ему еще нету 3 лет. И мы решили с мужем, что если вдруг его посадят, он мне сам сказал, что ты должна не ждать, пока меня выпустят, срочно собирайся, выезжай, вывози детей, выезжай, чтобы я, сидя там, понимал, что моя семья в безопасности. Что я и сделала. Мужа потом выпустили? Мужа выпустили, дело не стали никакие другие шить. То есть, и так быстро пропустили меня через границу, то ли я бы совсем подумала, что у меня там никто и внимания не обращал, если бы не происходило то, что происходило. Поэтому на данный момент я считаю, что это было единственно правильное решение. Только если кому-то было бы легче, если бы я вдруг сидела в тюрьме, но, насколько я знаю из обратной связи с своими согражданами, от этого легче бы никому не было. Инна, смотрите, вот после прямых предупреждение о том, что будет все плохо, большинство людей на этой планете, я уверен, и в Беларуси в том числе, отказались бы от маршей, от протестных настроений. Может, настроения бы оставались бы, но действий было бы все меньше, что и наблюдается в Беларуси. Что вас стимулировало и не бросить все это дело, и даже после того, как вы переехали в Киев, продолжать заниматься своим делом, держать какой-то контакт, связь с теми людьми, которые остались в Беларуси? Невозможность молчать. Здесь ответ на вопросы, все ли я правильно сделал, нужно ли было лезть в протест, не нужно, нужны ли были мне эти последствия. Все решается одним вопросом. Ты мог бы поступить по-другому, ты мог бы промолчать. И те люди, которых я знаю, активные люди, они на этот вопрос однозначно отвечают нет. Я не могла промолчать и не могу промолчать сейчас. Чем больше я читаю новости, тем громче мне хочется заявлять о том, что я не согласна с тем, что происходит. Ось так ми бачимо, що БЧБ невеста не згодна з тим, що відбувається. Тим часом Олександр Лукашенко все частіше каже, що хоче почати усе
па-новаму, з чыстага аркуша. Ці магчыма перагарнуць старонку пратэсту і гвалту пасля выбараў? Мы запыталі жыхароў сталіцы, ці згодныя яны з такім варыянтам развіцця падзеяў. Все на обмане, детей наших уничтожает, не дает работать детям. Дети, вы посмотрите, все поспевались. И какое он имеет право убивать наших детей? Я, например, не согласна. Я хочу, чтобы он ушел. И чем раньше, тем лучше. Вряд ли народ забудет то, что было в августе. Это маловероятно. Ну, может быть, продержится год-два еще, но потом что-нибудь случится. Не атрымаецца, тому что уже нашмат недобрых дел, скажем так, нарабіў. Лукашенко не работает на белорусский народ. Он работает на какие-то силы, непонятные для светлых сил белорусского народа. Белорусский народ за последние 2 года очень высоко поднялся духовно. И поэтому и идут демонстрации, потому что белорусский народ уже больше терпеть эту власть не может. Я думаю, что уже не отрымается. Можно я по-русски буду говорить. Я думаю, что уже люди просто не верят в такие вот перемены вместе с ним, потому что 26 лет, если бы было что-то возможно, он бы сделал это. Новых выборов мы чекаем з 9 жніўня. А новая сторонка, хто яго ведае? Можа і атрымаецца. Аднак новыя выбары гэта першыя чэсныя выбары без Ярмошынай, а з тымі людзьмі, якія будуць сапраўды лічыць наши голосы и сапраўды будут их поважать. Такого, чтобы с ним точно я не вижу, чтобы, все вернулось как было, как он там говорит, что вот все хотят, чтобы было так, как раньше. Я думаю, не это. Планаванне забойстваў тых, хто ведаў шмат, ускалнулі беларускае грамадства. У спісе былі былы начальнік валадаркі Олег Алкаев, былы камандзір брыгады спецназу Владимир Барадач, былы выканаўца абавязкаў начальніка аддзелу барацьбы з карупцыяй Вячеслав Дудкін, а таксама журналіст Павел Шарамет і палітолог Андрей Суздальцаў. Некаторых, як Олега Алкаева, атрымалася ўратаваць, а Павел Шарамет быў забіты выбухам бомбы ў Кіеве ў 2016 годзе. Ці можна было гэта перадухіліць? Паразмаўляем з Ігарам Макарам, былым супрацоўнікам Алмазу, які распаўсюдзіў гэты аўдыёзапіс і цяпер готовы даць паказанні ў Киеве. Спадар Ігар, добрый вечар. Да, добрый вечар. Падобна вы гэты запіс, ужо славуты запіс, мелі ажно 8 гадоў. Вось ці не паліла вам рукі, як вам утрымалася, як вы утрымаліся з тым, каб гэта не апублікаваць і чаму вы зрабілі гэта менавіта цяпер? Я сделал это именно теперь только лишь потому, что именно благодаря белорусскому народу, который вырос духовно, который показал свою сплоченность ради справедливости и против того беззакония, которое творится уже 26 лет. Поэтому я сейчас понял, что как никогда сейчас нужна моя поддержка и помощь именно своей стране и белорусскому народу. Поэтому я сделал публикацию. Спадар Ігар, вось тыя людзі, пра якіх ідзе гаворка ў гэтым запісе, так, нагадаем, што гэта сліў, так, гэта голас апазнаны былога кіраўніка КДБ Зайцева. Там ідзе гаворка пра шэраг прозвішчаў. Ці зараз гэтыя людзі, тыя з іх, якія засталіся жывымі, ці зараз яны знаходзяцца ў бяспецы? Вось як вы лічыце? Сейчас они находятся в безопасности. Я знаю то, что Олег Алкаев, Бородач и Дудкин находятся в Германии. Андрей Суздальцев живет в Российской Федерации, в Москве, он тоже жив. К сожалению, с нами нет Павла Шеремета, который в 2016 году был подорван в автомобиле. Но я хочу сказать так, что вот эти все действия приведут к тому, что я надеюсь, что и Андрей Суздальцев, и Олег Алкаев обратятся с заявлением о том, что их жизни угрожала опасность, и будет возбуждено уголовное дело. Потому что именно убийство и подготовка к убийству граждан на территории другого государства — это является актом государственного терроризма со стороны диктаторского режима Лукашенко. Ці вы з імі пра гэта размаўлялі, ці яны выказвалі такую гатовасць гэта зрабіць?
С Олегом Алкаевым я лично говорил, он это планирует сделать, а по поводу Андрея Сузицева я еще не знаю, но если как-то получится с ним или поговорить, или донести до кого-то, я это сделаю. Ну, надеюсь, что он так же поступит, как и Олег Алкаев. Вы заявлялі пра тое, што вы самыя гатовыя даць паказанні, зрабіць гэта ва ўкраіне. Вось, а дзе зараз вы знаходзіцеся і чаму гэтыя паказанні вы хочаце даць менавіта там? Вчера я разговаривал с украинскими дипломатами. Я могу предполагать, что это были сотрудники каких-то спецслужб. В ходе нашего разговора были достигнуты договоренности того, что я дам свои показания в Генпрокуратуре Украины. Также я предоставлю по возможности любые другие доказательства, которые у меня появятся по поводу гибели Павла Шеремета. И по поводу всего остального мы уже будем разговаривать, когда это все будет готово. Потому что на сегодняшний день именно ситуация с ковидом немножко затрудняет передвижение между странами. А ці гэта азначае, што вы сапраўды маеце яшчэ іншыя, нейкія новыя сведчанні, новыя доказы ў справе Паўла Шеремета? Да. А што гэта можаце нам перадухіліць, чаго яны датычаць? К сожалению, не могу этого сказать, потому что может угрожать опасность жизни моему человеку. Гэты чалавек, я так разумею, знаходзіцца ў Беларусі? Да. Спадар Ігор, а ці вы асабіста адчуваеце сябе ў бяспецы? Я уже об этом говорил. Конечно, есть опасность того, что на меня будет совершено какое-то покушение или какие-то, может быть, попытки. Хотя в данной ситуации мне даже не хочется об этом думать. И я даже более чем уверен, что белорусские власти на это не пойдут, потому что именно в данный момент это им с рук просто так не сойдет. Но между тем я хочу сказать, что именно благодаря белорусскому народу, вот то, что сейчас происходит, то, как белорусский народ сплотился против этой тотальной безнаказанности, я готов рискнуть своей жизнью ради свободы своей страны и своего народа. Мы ведаем, што украінская выведка атрымала запісы размовы ў КДБ Беларусі яшчэ летась, то бок год назад. Ці гэта азначае, што вы ім перадалі раней гэтыя сведчанні, так як перадалі сведчанні выведцы нямецкай, каб уратаваць Олега Алкаева? Да, именно так. Я хотел, чтобы данное преступление было расследовано, чтобы были уточнены все факты, чтобы было доказано, и чтобы это дошло до своего завершения. А также, чтобы все убедились, в частности мировая общественность, то, что ведет именно к заказчику самого преступления. На мой взгляд, это белорусские спецслужбы. То бок тыя веды, якія вы зараз маеце, тыя доказы, якія вы маеце, дазваляюць казаць пра тое, што журналіста Паўла Шеремета замовіла і забіла людзі, якія супрацоўнічалі з беларускім КДБ. І замова шла з самога верху. Да, мое мнение такое, потому что я скажу то, что в Беларуси меняются какие-то руководители спецслужб, но поставленные задачи остаются теми же, и их обязательно должны будут исполнить. Спадар Ігор, дзякуй вам за размову. Чакаем новыя падрабязнасці і спадзяемся, што справа забойства Паўла Шеремета будзе расследаваная, хаця мы ведаем, што Генпракуратура Украіны сказала, што быццам бы гэтай запісы не зняпраўджваюць той афіцыйнай версіі следства, але, канешне ж, паглядзім, будзем сачыць за гэтай справай. Дзякуй вам вялікі. З намі на сувязі быў Ігор Макар, былы баец падраздзялення «Алмаз», цяпер палітуцікач і чалавек, які расказвае нам вельмі цікавыя падрабязнасці таго, што адбывалася ў Беларусі. Тым часам сябра Паўла Шеремета, адвакат Масі Наем, лічыць, што апублікаваны запіс можа дапамагчы грамадству даведацца, хто замовіў і забіў Паўла Шеремета, але не дапаможа следству пацвердзіць ягоную версію. В версии следствия не было ничего по поводу белорусского суда. И если бы эта версия хотя бы как-то рассматривалась бы полицией, помогло бы.
Но если вы почитаете обвинительный акт относительно тех обвиняемых, которые сейчас судятся, то там сказано что-то про величие арийской расы. Это якобы было мотивом якобы именно этих людей исполнять заказ. Тогда получается, что идет несостыковка с мотивом заказчиков. Как они будут пытаться это объединить? Ну, мне кажется, что они будут пытаться теперь те доказательства, которые уже есть в суде, под них подгонять версию того, что есть на видео. Каким образом? Ну, это вообще сложно, потому что по моим ощущениям, по моей оценке, эта версия абсолютно разная. Одно дело, Лукашенко заказывает убийство, или там люди, которые вокруг него подтверждают, что он заказывал убийство Павла Шеремета через подрыв. И другое дело, когда в том числе полиция говорила, что СБУ Украины причастна к тому, чтобы именно эти люди из числа военных исполняли такой заказ. На чем это основывается? Все, что они говорят, должно быть на чем-то основано. На чем основано? Ни на чем. Поэтому мне кажется, что если это все правда, то это поможет обществу все-таки узнать, кто же на самом деле и убил, и заказал. Інтэрнэт-выданне «Украінская праўда», дзе перад смерцю ў 2016 годзе працаваў Павел Шарамет, ніколі не выключала магчымай датычнасці беларускіх і расійскіх спецслужбаў да ягонага забойства. Так заявіла галоўная рэдактарка газеты Сеўгіль Мусаева. Аднак у Міністэрстве ўнутраных справаў Украіны кажуць, што гэтыя матэрыялы нібыта пацвярджаюць версію і ніякім чынам не паўплываюць на абвінавачванні супраць Антоненкі, Дугар і Кузьменкі. Новай падрабязнасцю ў справе Паўла Шарамета мы абмяркуем з беларускім журналістам, які зараз жыве ва Ўкраіны, Змітром Галко. Зміцер, добрый вечар. Вы зараз в Киеве знаходзіцеся. Скажыце, наколькі рэзанансным былі вось гэтыя паведамленні, новая інфармацыя ў справе забойства Паўла Шарамета ва Ўкраіне? Безумоўна, вельмі рэзананснымі, нават больш рэзананснымі, чым у Беларусі, бо для вялікай часткі людзей грамадзянскага ва Ўкраіне тыя людзі, якія сядзяць зараз як падазраваныя ці абвінавачаныя ў забойстве, яны лічаць іх палітычнымі зняволенымі, яны лічаць, што силы рэванша, скажем так, пророссийского пераследуюць фактычна майданаўцаў, ветэранаў АТО. І гэта новая інфармацыя, такі гейм-ченджер. Яна вельмі шмат што змяняе. Бо прывязаць гэтых людзей да беларускага КДБ амаль немагчыма. Гэта ўжо не ідэі велічы арыйскай расы, якія таксама поўны абсурд, але да беларускага КДБ прывязаць іх зусім не атрымаецца. Чаму ж тады Генпракуратура Украіны так адразу хутка заяўляе пра тое, што гэтай запісы цікавыя, але в прынцыпе асноўнай версіі следства яны не зменяць? Чаго ў іх не хапала? У іх не хапала аднаго звяна, гэта ўласна замоўцаў гэтага забойства. І выглядае на тое, што яны збіраюцца прывязаць магчыма, беларускае КДБ як замоўцаў, ці беларускія ўлады як замоўцаў, а гэтых людзей магчыма выставіць абвінавачанымі. Але я не следства, я не суд, я не магу там выносіць вердыкт нейкі, але для мяне гэта выглядае вельмі непраўдападобна. А вось версія з тым, што беларускае КДБ магло здзейсніць, карыстаючыся хаатычнай, скажем, сітуацыяй ва Ўкраіне таго часу, што яна магла ёй скарыстацца і адпомсціць Шарамету, а ўвесь бэкграунд стасункаў Шарамета з беларускімі ўладамі гаворыць пра тое, што яму хацелі адпомсціць. Вось гэтая версія выглядае вельмі праўдападобна, як на мяне. Зміцер, вы былі хіба што адным з нялічных, альбо хіба адзіным, можна нават сказаць, журналістаў, якія ўвесь час сказалі пра беларускі след у забойстве Паўла Шарамета. Давайце прыблізім нашым гледачам, распавядзем больш падрабязна, хто і што мог быць датычны да таго, што здарылася з нашым калегам Паўлам. Па-першае, просто трэба памятаць усю храналогію, скажем, увесь анамнез стасункаў Паўла з беларускай уладай.
Павел Шарамет некалі там яшчэ напрыканцы 90-х фактычна сваімі дзеяннямі, сваёй журналісцкай прафесіяй ён нанёс па Лукашэнку страшны просто удар. Ён сапсаваў яму, скажем так, палітычную кампанію па яго ўзыходжанні там на крамлёўскі трон. Вось тая гісторыя з рэпартажам на мяжы, пасадкай Паўла і ўсё, што з гэтым звязана, і гэтак далей. І калі Лукашэнку забаранілі працягваць ягоныя ваяжы палітычныя ў Расію, фактычна, скажем так, гэта была палітычная кампанія па яго абранні на кіраўніцтва саюзнай дзяржавы. Я думаю, як Лукашенко, як чалавек вельмі помслівы, ён такое не забывае. І на гэтым все не скончылася. Потым былі палітычныя забойствы, расследавання Паўла з гэтай нагоды, яго пастаянныя выказванні, і пераслед, яго збіццё, яго затрыманні, пазбаўленне грамадзянства. І нават тое, як выказваўся Лукашенко потым уже пасля забойства Паўла, і як яго прадстаўлялі незадоўга да забойства як ворага беларускага народу, які там, як гэта казалася, п'е кроў беларусаў. Нешта такое нават было. Відавочна, што матыў быў, матыў адпомсціць быў, і цяперашні вось гэты зліў, гэтая размова Зайцева, яна просто толькі пацвярджае гэтую версію. Бо унутры Украіны я б сказаў, што Павел все ж таки не стаў до конца украінскім журналістам. Ён заставаўся больш абазнаны і больш актыўны ў расійскіх і беларускіх справах. І ва ўкраіне просто, як на мяне, ні ў кого не было матыву замаўляць ягонае забойства. Ён быў альбо ў Расіі, альбо ў Беларусі. А што вы скажаце наконт датычнасці да забойства Паўла Шарамета, Малюты, Сергея Караткіх альбо боцмана? Як выглядае, якую інфармацыю вы маеце на дадзены момант? Ну, зноў-такі тут я не магу замяніць сабою следства, не магу замяніць сабою суд, але вось тая сувязь, якая зноў-такі цянецца там з давён, біяграфія ў Паўла і біяграфія ў Малюты і бэкграунд самого Малюты. Гэта чалавек, які умее забіваць, у прынцыпе. Гэта галоўнае, што пра яго можна сказаць. І ён пастаянна недзе фігураваў у гучных справах крымінальных, хаця у яго атрымлівалася як бы сыходзіць ад нейкай адказнасці. Нагадаем, што Малюта быў апошняй асобай, які видзеў жывым Паўла Шарамета. Так, па-першае гэта, па-другое, гэта чалавек сапраўды той, які мог забіць, і чалавек, які меў стасункі, пацверджаныя фактычна так ці іначай, стасункі са спецслужбамі і Беларусі, і Расіі, і калі да яго звярталіся, скажем, з прапановай заплаціць яму, каб ён арганізаваў ва ўкраіне правільную рэвалюцыю, тады яшчэ супраць Парашэнкі. Ну, прабачце, да такого чалавека маглі звярнуцца, каб замовіць забойства Паўла Шарамета. Это цалкам верагодна. Спадар Зміцер, дзякуй вам вялікі за каментар, дзякуй вам за размову. З намі на сувязі з Кієву быў беларускі журналіст Зміцер Галко, з якім мы абмеркавалі апошнія падрабязнасці справы Паўла Шарамета. Тым часам публікацыю запісу пракаментавала таксама Людміла Шарамет, маці загінулага журналіста. Павла взорвали. Ничего нового я не услышала. И для меня это не было каким-то жуткой неожиданностью. В стране так много исчезло политиков, известных людей. Так много сегодня сидит в тюрьме и избитый. Ничего нового. Ужаса я уже не испытала. Больше я в ужасе от той ненормативной лексики. Я просто в ужасе, если это на самом деле глава такого мощного органа в нашей стране и изъясняется такой речью, то
что можно ждать? Моего сына нет, и не уже теперь вот этот справедливый суд, он должен быть для того, чтобы показать людям, что в стране есть правовое поле, есть судебная система, которая работает и работает по-настоящему. Ці запіс размовы нешта зменіць. Пра гэта мы паразмаўляем з былым следчым, а таксама даверанай асобай сям'і Захаранкі Олегам Волчыкам. Добрый вечар, спадару Олег. Добрый. Што вы адчулі, калі вось учора ўпершыню праслухалі гэтую запіс, якой была ваша першая рэакцыя? Ну, меня это не удивило. Почему? Потому что я уже более 20 лет мы ведем общественное расследование по Захаренко, Гончару, Красовскому, частично что-то по Завадскому. И в 2001 году, я напомню, вот когда случай Петрушкевич выступил и Алкаев подтвердил, вот тогда это было действительно бомба. И, к сожалению, тогда большинство людей еще не верило, что такое может быть на таком государственном уровне. Думали, что это все-таки бежавшие следователи хотят получить политическое убежище в этом плане, и остаться там еще какие-то. Но позавчерашняя или вчерашняя там эта информация просто подтвердила, что все-таки белорусские спецслужбы занимаются не тем, чем им положено по закону и по конституции, а занимаются криминалом, занимаются на государственном уровне. Меня что меня больше, конечно, удивило, но это первая запись, когда прослушка должностного лица, ответственная за всю безопасность страны, и так спокойно не разговаривают, как в стране, таким способом, понимаете. Вот это, конечно, показывает. Ну и еще что меня заинтересовало в этом, я скажу, я в 90-х годах, когда в прокуратуре работал, мы сотрудничали с сотрудниками Комитета государственной безопасности по раскрытию коррупционных дел. И я вам скажу, что настолько высокий уровень был интеллекта, речевой оборот у людей был прекрасный, знали языки, и вот сравнивать то, что я услышал сейчас, это небо и земля. То есть это говорит о том, что в стране уже нету специалистов, спецслужб, которые действительно, не знаю, наверное, это больше даже удар. Я еще удивляюсь, как молчат бывшие сотрудники КГБ, сотрудники Альфа, Алмаз, где вы все подевались? Понимаете, здесь же клеймо ложится на всех вас, даже отставников, как вы теперь будете разговаривать с людьми, будете ли говорить, что вы бывший сотрудник. Понимаете, и они все молчат. Спадар Олег, а вось пра што сведчыць той факт, што сапраўды праслухоўвалі першую асобу КДБ, так, на той момант? Што гэта значыць? І хто гэта мог зрабіць, на вашу думку? Я уже говорил и ранее, что прослушка это не вчера, не позавчера появилась. Это все идет продолжение со старой системы советской, то есть все шаблоном это переходило с советского КГБ, белорусского КГБ, понимаете. У них такая структура, друг друга, и не только их прослушивали, и наши кабинеты прослушивали прокурорские, когда касались важных дел, и милицию прослушивали. Мы все знали, что слушают, и, собирают информацию, то есть ведутся оперативно разыскные мероприятия в отношении крупных чиновников, и в том числе и белорусских спецслужб. Это такая форма работы. Возможно, это и в других государствах также ведется, понимаете? Спадар Олег, ці вось гэта інфармацыя, якая з'явілася, на нейкім чынам павінна паўплываць на следства ў справе забойства Паўла Шеремета, а таксама ў справе знікнення тых людзей, пра якіх вы казалі, довады і доказы ў справах, якую вы збіраеце, гэта Захаренкі, Гончара, Красовскі. Давайте вспомним прошлогоднее заявление Юрия Горавского, и 3 месяца следствия что-то расследовало, мы так до сих пор и не поняли. Его опрашивали, делали запросы в Евросоюз, мы тоже не знаем, что проводилось по тем лицам, которые
но, о которых он говорил, которые в Беларуси стали. Но в данной ситуации, конечно, если сейчас полиция украинская займется и начнет нормально расследовать, все объективно, то, конечно, у них шансов может больше появиться получения данной информации. Ну, во-первых, они могут уже легально провести экспертизу переговоров этих, так, начать устанавливать личности. Ну, я думаю, что у них есть свои методы, способы, как установить детально все это, да. Могут потом возбудить дело в отношении конкретных должностных лиц, объявить в Интерпол. Ну, то есть это вот у них, я думаю, что больше шансов какую-то правду найти. С нашей стороны, конечно, Генеральная прокуратура должна также провести проверку после таких заявлений, тем более, что это было заявлено в Брюсселе официально, средства массовой информации, или предъявить иск, поймать или ноту протеста сделать. Ну или, наверное, сам Зайцев должен все-таки в данной ситуации выступить и сказать, что это все, ну, как там говорят, Ник и Мак, Майк и Ник придумали это все, подделали мой голос, я ни в чем не виноват, не причастен, не буду судиться с теми, кто об этом заявил. Але пакуль ён маўчыць. Ну вот, молчание, о чем говорит, люди все знают. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менска быў Олег Волчак, былы следчы праваабаронца цэнтру «Прававая дапамога насельніцтва». Такім чынам мы скончылі вялікі блок, падсумоўваючы гэтую размову, з якой мы даведаліся пра замовы людзей, якіх мы добра вас з вамі ведаем. На жаль, не ўсе з іх цяпер яшчэ жывыя, але будзем далей сачыць за гэтай справай. Шаноўнае гаспадарства, а напрыканцы нашага выдання неверагоднае па размаху у двухкосці, канешне, свята, якое прагрымела на цэнтральнай плошчы Бабруйску. Вялікая пустая сцэна, падключаная апаратура і толькі некалькі чалавек, якія змушаныя былі выконваць загад арганізатараў ды спяваць вясёлыя песні і ствараць нібы святочны настрой на абсалютна пустой плошчы. Гэтым матэрыялам без каментара я, Аліна Коўшак, з вамі развітваюся. Наперадзе вас чакае аб'ектыў і Вольга Старасціна. Жадаю вам спакойнага вечару, святаў адэкватных да іх значэння і поўных плошчаў. Весело живет, мы в ладоши хлопаем. Опу, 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 я беру тебя за глаз. Нам всем весело живется, мы в ладоши хлопаем. Раз, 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 я беру себя за шею. Нам всем весело живется, мы ногами топаем. И теперь себе в награду дружно мы похлопаем. Я не хочу, каб нават у нядзелі яны хадзілі па вуліцах і перашкаджалі жыць іншым, сказаў сёння Лукашенка аб пратэстоўцах. А чаго хочуць самыя беларусы? Пра гэта ды іншыя падзеі дня распавядзем у аб'ектыве, як заўсёды па-беларуску і без цэнзуры. З вамі Вольга Старасціна, і мы пачынаем. КДБ Беларусі не зняпраўджвае, што Лукашенка замаўляў забойства сваіх апанентаў. Я просто в ужасе, если это на самом деле глава такого мощного органа в нашей стране и изъясняется такой речью, то что можно ждать? Лукашенко распавёў, калі чакаць ягонага сыходу. Я не враг собственному народу и сам себе прежде всего. Депортация по-беларуску. В Смоленск повезем, а выкинули на першай же заправцы пасля беларускай мяжы.
Лукашенко і КДБ дасюль не адрэагавалі на скандальны аўдыёзапіс, з якога вынікае, што кіраўнік краіны мог замаўляць і фінансаваць забойствы крытыкаў улады. Але ёсць міжнародная рэакцыя. Нацыянальная паліцыя ўкраіны правядзе следчыя дзеянні з чалавекам, які валодае аўдыёзапісам у справе забойства Паўла Шарамета. Падрабязней Ярослаў Сцешак. У 2019 годзе следчыя украінскай паліцыі ў прысутнасці міністра ўнутраных справаў і прэзідэнта Зеленскага рапартавалі, што практычна раскрылі справу аб забойстве журналіста Паўла Шарамета. І хоць следчыя дзеянні яшчэ не скончыліся, яны вырашылі апублікаваць матэрыялы справы з прычыны вялікай увагі грамадства. Це дуже складна справа. Гэта вельмі складаная справа, у якой следчыя вывучылі тысячы матэрыялаў, у тым ліку відэа і аўдыё. Было праведзена больш за паўсотні экспертызаў. Пад варту ўзялі 3 асобаў: ваенную медсястру Яну Дугар, дзіцячага кардыёхірурга Юлію Кузьменку, а асноўны падазраваны музыка і ветэран-добраахвотнік Андрэй Антоненка. Яго следчыя запісалі ў нацысты. Нібыта Антоненка забіў журналіста беларускага паходжання, каб разгайдаць грамадска-палітычную сітуацыю ва ўкраіне. Я заехал во двор. Я приехал в свой двор, вось моя машина, а вось стоять люди. Я пытаю, до кого, бо планаваў ісці дадому. Аказалася, што да мяне з подозрением у криминальной справе. Я был, мягко кажучи, шокаваны. Следчых раскрытыкавалі журналісты не толькі за заўчасную публікацыю матэрыялаў, але і за мноства нестыковак. Цяпер жа ўсе украінскія медыі абмяркоўваюць аўдыёзапіс 12-го года, дзе чалавек з голасам старшыні КДБ Вадзіма Зайцева загадвае ўзарваць Паўла Шарамета, які тады яшчэ жыў у Расіі. Матыў – палітычная і журналісцкая дзейнасць Шарамета, даўняга ворага Александра Лукашэнкі. Але намеснік міністра ўнутраных справаў Украіны Антон Герашченко заявіў, што апублікаваныя запісы ніяк не ўплываюць на статус 3 падазраваных, бо яны нібыта выканаўцы забойства, а справа замоўцаў у асобнай вытворчасці. Сёння ж прэс-сакратар міністэрства Артём Шаўчэнка заявіў, што магчымая праслушка КДБ толькі пацвярджае версію пра датычнасць 3 падазраваных. В версии следствия не было ничего по поводу белорусского суда. И если бы эта версия хотя бы как-то рассматривалась бы полицией, помогло бы. Идет несостыковка с мотивом заказчиков. Как они будут пытаться это объединить? Ну, мне кажется, что они будут пытаться теперь те доказательства, которые уже есть в суде, под них подгонять версию того, что есть на видео. Аўдыёзапіс размовы старшыні КДБ і матэрыялы сачэння за Паўлам Шараметам, а таксама матэрыялы пра падрыхтоўку забойстваў іншых праціўнікаў Лукашэнкі за мяжой апублікавала аўтарытэтнае выданне ЕУ Абзервер і сайт Беларускі народны трыбунал. Эксперты Цэнтру медыякрыміналістыкі ЗША не змаглі пацвердзіць голасу Вадзіма Зайцева праз якасць запісу, але не знайшлі і слядоў аўдыёманіпуляцый. Я просто в ужасе, что если это на самом деле глава такого мощного органа в нашей стране и изъясняется такой речью, то что можно ждать? Матэрыялы распаўсюдзіў Ігор Макар, былы намеснік камандзіра баявой групы падраздзялення антытэрору «Алмаз». Ён паведаміў, што гатовы прыляцець у Кіеў даць паказанні як сведка, і з ім ужо звязваліся ўкраінскія спецслужбы. Ярослаў Сцешак, Белсат. Калі сыдзе Лукашенка, сам ён заявіў, што не збіраецца сыходзіць да новых выбараў. З сённяшніх ягоных выказванняў вынікае, што да тэрміновых выбараў не плануецца. Як і не плануе ён прыслухацца да меркавання і патрэбаў грамадства. Пры гэтым Лукашенка пацвердзіў, што жадае перагарнуць старонку. Што ж будзе на чыстым аркушы, прыглядалася Діяна Радкевіч. Я не враг собственному народу и сам себе прежде всего. Я хочу, чтобы в моей стране было тихо и спокойно. Перагарнуць старонку. Гэткая тэза з'явілася ў рыторыцы Лукашэнкі, якую ён працягнуў і сёння, наведваючы холдинг «Горизонт». Основной вклад в экономику как раз вносят молодые, так сказать, образованные жители больших городов, то есть те, кто составляли основу так называемых протестунов.
Поэтому почему бы в их сторону, так сказать, не сделать некий реверанс, хотя практически это не означает ничего. У той самы час штодня працягваюцца рэпрэсіі. Прысуды паводле крымінальных справаў, палітычныя вязні, арышты, затрыманні, катаванні да смерці. Гэтак прайшоў 2020. У першы дзень 2021 падпісалі указ аб абвяшчэнні яго годам народнага адзінства з мэтай аб'яднаць беларусаў. Реально же наше общество разделилось на тех, в кого нельзя бросить стаканчиком и сорвать балаклаву, за это у нас годы положены, и в тех, в кого можно стрелять. Стрелять за то, что они целенаправленно стоят перед милицией. А ці вераць у перагортванне старонкі беларусы? Можно с чистого листа начать, только чтобы его в выборах не было и все. Потому что не может быть все забыто. Немагчыма гэта. Потому что Лукашенко не работает на белорусский народ. Вряд ли народ забудет то, что было в августе. Люди просто не верят в такие вот перемены вместе с ним, потому что 26 лет. Гэты год, нягледзячы на святочны перыяд, пачаўся з новых рэпрэсіяў. На больш як 2 гады абмежавання волі за паклёп асудзілі Рамуальда Улана. 3 асобы трапілі пад адміністратыўны арышт. 7 чалавек атрымалі штрафы. Діяна Радкевіч, Белсат. Суд прызнаў міліцыянтаў пацярпелымі, а жыхара Смаргоня судзіў на 2,5 гады хіміі. Рамуальд Улан сфатаграфаваў улёткі ў сваім горадзе. Суд палічыў гэта паклёпам на міліцыянтаў. Падрабязнасці справы распавядзе Наста Каханович. Вот здесь мы дальше осуществляем свою деятельность. Печатаем на кружки погоня, фотографии печатаем, ксерокопию делаем. Рамуальд Улан ужо 28 гадоў займаецца прадпрымальніцкую дзейнасцю. У 2000-х выдаваў новую газету «Смаргоні», але крымінальную справу супраць яго распачалі не за бізнес, а за тое, што сфатаграфаваў улёткі ў горадзе і выклаў у сацыяльныя сеткі. На улётках асабістыя звесткі міліцыянтаў і сцверджанні пра тое, што яны лжэсведчаць на судах. 7 милиционеров подали как под копирку иски на 1000 рублей. И все они как под копирку говорят, что испытывали моральные страдания. У верасні ў прадпрымальніка сканфіскавалі тэхніку, і смаргонцы адразу ж прынеслі камп'ютары ды паперу. З праверкамі ў офіс таксама зачусцілі прадстаўнікі санстанцыі да Міністэрства надзвычайных справаў. Пракурор Андрей Клышевич патрабаваў 3 гады абмежавання волі. Призываю Ваша честь вынести справедливое решение по данному вопросу. Аднак суддзя Сергей Болань змягчыў патрабаванні пракурора толькі на 6 месяцаў. Да таго ж прадпрымальніку трэба выплаціць 2700 рублёў грашовай кампенсацыі пацярпелым міліцыянтам. Люди не хавали эмоций у дачыненні службоўцаў. Видите, на 2,5 года отправить мне тут бизнес, хлеб, да. Ну, блин, вообще не знаю, да. Пацярпелыя міліцыянты Игорь Замара, Андрей Кавяза, Алексей Рашко, Руслан Ткачоў, Александр Уласенко, Семен Молчанов, Виктор Каравай. Сегодняшний приговор – это судилище и показательный суд для нашего прокурора Клышевича, потому что Рома, человек известный в Смаргоне, у него когда-то была новая газета «Смаргони». Единственное независимое издание, за что его прессовали как могли. Смаргонца Андрея Пупкевича самога сёння суд пакараў 3 сотнямі за адзіночны пікет, калі мужчына павесіў чырвона-белыя балонікі на слуп. 3 сотняў ён ужо адсядзеў некалькі тыдняў таму адразу пасля затрымання. Наста Каханович, Белсат. На маці 2 дзяцей надзелі кайданкі. Малых забрала бабуля. Галаву берасцейскай сям'і Шарэндаў затрымалі яшчэ 29 снежня. Толькі сёння Андрей выйшаў з ІЧУ пасля 6 дзён арышту. Пасля вызвалення я адразу прыехаў да хаты. Это было 14 гадзіна панядзелка 4 студзеня і пабачыў, што тут проста ў хаце былі разгром.
Было выбито і двери, все речі були перекулены, было бачно, що шмат яких речей у них опало. Спадарню Паліну затрымалі позна ўвечары пасля агляду рэчаў і вывезлі ў ізалятар. У гэты час ейны муж, актывіст Андрэй Шарэнда, яшчэ адбываў пакаранне за ўдзел у пратэстах, а наперадзе яго чакаюць чарговыя суды. Тым часам у дачыненні Паліны Панасюк-Шарэнды праводзіцца правяранне паводле 2 артыкулаў, нібыта за абразу і паклёп на міліцыянта. Вывезлі за межы Беларусі, ды выкінулі на першай бензастанцыю Расіі. Гэтак дэпартавалі расійскага грамадзяніна і жыхара Баранавічаў Алега Малашчанку. Сям'я вайсковага пенсіянера, жонка і 2 непаўнагадовых дзяцей засталіся дома без сродкаў да існавання. За што людзей выганяюць з Беларусі? Высвятляла Галіна Бакунчык. Олег Малашченко выйшаў з пад'езду гэтага дома 29 снежня на працу, але да хаты не вярнуўся. Назаўтра ён апынуўся ў Расіі. Олега Малашченку забралі з працоўнага месца на авіярамонтным заводзе ў Баранавічах, а менш за суткі ён быў ужо далёка ад дому, узгадвае жонка Тацяна. Сказаць, в Смоленск павезём, а выкінулі на першай жа заправцы пасля беларускай мяжы. Ніякіх там пагранпастоў яны не прыязджалі, то бок бандыцкім, чыста бандыцкім спосабам. Як яны і казалі, у чыстым поле, говорит, высадзім без дакументаў і без денег. Сям'я Малашченкаў, грамадзяне Беларусі ды патомныя жыхары Барановічаў, дзе і жывуць пасля вяртання з 2004 году. Спадар Олег, вайсковы пенсіянер і расійскае грамадзянства, ён атрымаў яшчэ падчас службы. Цяпер без сродкаў на жыццё ў ягонай сям'і засталіся 2 непаўнагадовыя дачкі. Вось хацела, каб ён вярнуўся, таму што мне падавалася, калі ён мяне сустракаў са школы, калі мы з ім гуляліся. Бацька ў нас жартаўнік, я лічу, што таксама трэба неяк трохі жартаваць часам, таму што гэта неяк так падымае ўсё-такі дух. Малашчынкі старэйшыя, вядомыя ў Барановічах, грамадска-палітычныя актывісты. Пасля выбараў спадар Олег разам з працаўнікамі свайго заводу патрабаваў адстаўкі Лукашэнкі. Выгнанне з Беларусі – помста ўладаў за іх актыўнасць, перакананая Тацяна. Апошнім часам мы вельмі мала бачылі законнасці ва ўсім нашым жыцці. Пачынаючы з 9 жніўня ідзе парушэнне, ідзе прававы дэфолт. І таму мы нават не ведаем, як у гэтай сітуацыі быць. Днямі Тацяна Малашченко атрымала адказ з абласнога суду ў Берасці на заяву, якой сям'я абскарджвала рашэнне баранавіцкай міліцыі пра дэпартацыю. Суд прыпыніў выкананне гэтага рашэння да судовага разгляду, але Олега выгналі ў Расію значна раней. Власти нужны люди, которые безактивные, которые всем довольны. Поэтому высылают всякими возможными законными или полузаконными способами, стараются активных людей выслать за пределы Беларуси. Малашчынкі не маюць у Расіі сваякоў, таму цяпер спадаром Олегам апякуюцца маскоўскія праваабаронцы. Судовае паседжанне ў справе дэпартацыі прызначанае на 14 студзеня ў Берасці. Галіна Бакунчык, Белсат. Судзяць не толькі белсатаўцаў, але і нашых бацькоў. 350 рублёў штрафу прысудзілі Чэславу Салодкаму, тату вядоўцы голасу Белсату Юрыя Салодкага. 66-гадовы спадар Чэслаў перанёс 3 інсульты, мае інваліднасць 2 групы. Ён штотыдзень гуляе па Віцебску, каб аднавіць здароўе. На шпацыр заўсёды бярэ бел-чырвона-белы сцяг. Бачу, як ідуць разам людзі. Я просто, для мяне бел-чырвона-белы сцяг – это святыня. Я приймав перед ним присягу і поважаю його, і ганаруся, що підтримав, хотів відчути молоді почуття. Телефончик человеку, судья пообещал, что вернет после вступления постановления в законную силу. Но судья ошибся. Я думаю, что сегодня-завтра штраф будет оплачен. Несмотря на то, что постановлением, скорее всего, будет обжаловано, и инвалид Чеслав сможет получить свой телефон в милиции. Чэслава Салодкага судзілі за ўдзел у вулічных акцыях 16 і 17 снежня, але ён не ўдзельнічаў у 6 і 16, а да акцыі 17 снежня далучыўся на 5 крокаў, пасля чаго яго затрымалі і завезлі ў міліцыю. Там мужчыне зрабілася блага з сэрцам. Раней ён перанёс 3 інсульты і перасоўваецца з палачкаю. Толькі дзякуючы настойлівасці выкліканых у пастарунах лекараў, спадара Чэслава накіравалі ў шпіталь. Нягледзячы на гэта, суддзя Кастрычніцкага району Віцебску Владзімир Царыкаў прысудзіў пенсіянеру буйны штраф.
За цытату з Бібліі на бел-чырвона-белым фоне гомельца Мікалая Новасельскага выклікалі ў раённую адміністрацыю. Яшчэ больш непрыемна пачаўся дзень для гомельскіх праваабаронцаў і актывістаў. Падрабязней Надзея Бельская. Ператрус у грамадска-палітычным цэнтры на Палескай, дзе месціцца офіс гомельскага аддзялення праваабарончага цэнтру «Вясна», трываў 9,5 гадзінаў. Увесь час амапаўцы сядзелі побач у бусе. У выніку праваабаронцу Леаніда Судаленку забралі на гутарку. Ператрусам сёння зранку прыйшлі да праваабаронцы Васіля Палякова, ды актывіста аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Новікава. Паводле Васіля Палякова, гэта нібыта звязана са справай Владзіміра Няпомняшых. Пенсіянера Міністэрства ўнутраных справаў і кандыдата пратэсту на мінулых выбарах затрымалі 23 снежня, ды абвінавацілі ў пагрозе гвалту ў дачыненні пракурора. Безумоўна, ўлады з апошніх сіл імкнуцца запалохаць грамадства. Я лічу, што гэта такі безвыніковыя высілкі, але там не менш яны гэтым займаюцца. Па гэтаму Палеская, па гэтаму актывісты, ператрусы, каб людзі перастрахоўваліся і менш актыўнічалі. У Васіля Палякова забралі частку тэхнікі і дакументы ягонага сына. Падазрэнне выклікала польская мова. Нават за цытату з Бібліі ва ўласным акне, калі яна на нядобранадзейным фоне бел-чырвона-белым, складаюць пратаколы. Паперу з патрабаваннем з'явіцца сёння ў адміністрацыю чыгуначнага раёну гамелец Мікалай Новасельскі атрымаў напярэдадні Новага года. Мужчыну вінавацяць у парушэнні архітэктурнага рашэння фасаду будынку. Я бы хотел, чтобы на этих символах, на этом знамени, коли они решили под ним идти, были впечатлены истины Божьи. Поэтому я и хотел использовать таким образом свое служение в Господе. Плакат Мікалаю давялося зняць. Надзея Бельская, Белсат. Гарадзенскі суд спыніў ужо 5-ю справу супраць актывісткі Любові Сырлай за парушэнне закону аб масавых мерапрыемствах. Адпаведнае рашэнне прыняў суддзя Тоўсцік Самойла. Адметна, што пратаколы на гарадзенскую актывістку міліцыянты складаюць паводле фотаздымкаў у Інстаграме. Они выхватили фотографии. Сначала они говорили, что я участвовала в марше, потом в пикете, а потом неизвестно, что они еще будут говорить. Нягледзячы на 5 спыненых справаў, міліцыянты не здаюцца. Працаўнікі РАУСу абскарджваюць рашэнне суддзі. Паводле звестак праваабарончага цэнтру «Вясна», у снежні ў Беларусі былі разгледжаны не менш за 700 адміністратыўных справаў. Накладзены штрафы на 200 асобаў, на агульную суму каля 150 тысяч рублёў. 481 асоба адбыла адміністратыўны арышт, агулам амаль на 7 тысяч дзён. Якім стане для нашай краіны 2021 год? Прагноз не варажбітоў, а аналітыкаў. Глядзіце ўжо зараз у размове дня. Я ж развітваюся. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе.